Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Сёння наша праграма наведае горад Лагойск. Ёсць на беларускай зямлі розныя святыні. Звычайна мы ў такім кантэксце узгадваем цудоўныя храмы ды манастыры з багатай гісторыяй, пекным вонкавым выглядам або рэліквіямі, якія змешчаны ў іх. Але сёння размова пойдзе пра святую крыніцу, не толькі пра храм. Пра крыніцу ў Лагойску ходзяць легенды. Пасля выпітай вады або абмывання ў купелі вылечваюцца многія хваробы, у тым ліку такія, ад якіх не змаглі пазбавіць і дактары. Безумоўна, ўсё залежыць не ад колькасці выпітай вады або частоты акунанняў. Святая крыніца можа дапамагчы, калі чалавек з верай падыходзіць да глытку вады або абмывання. Царква ўспрымае святыя крыніцы як месцы, асветленыя ласкай боскай, і вельмі часта крыніцы знаходзяцца побач з храмамі. І, вядома, немагчыма зразумець і адчуць цудадзейную моц святой крыніцы, не спазнаўшы гісторыю храма, у падножжы якога яна знаходзіцца. На ўездзе ў горад Лагойск Мінскай вобласці можна пабачыць адметны свята-мікалаеўскі храм, які стаіць на ўзвышшы. Ён быў пабудаваны ў 1866 годзе на тым самым месцы, дзе некалі стаяла Прачысцінская царква. Лагойск – старажытны горад. Ад самага пачатку заснавання звязаны з мноствам легендаў. Напрыканцы 14 стагоддзя ў Лагойску ўжо дзейнічаў праваслаўны кляштар, асвячоны ў імя святога Іаана Прадцечы. Калі ў 1387 годзе польскі кароль Ягайла надзяляў свайго брата з Кіргайлу зямельнымі ўладаннямі, каб заручыцца яго падтрымкай у барацьбе з вітаўтам, то падараваў яму і Лагойск. Менавіта ў сувязі з гэтым падарункам у дароўнай грамаце згадваецца кляштар святога Іаана Хрысціцеля. У другой палове 15 стагоддзя польскі кароль Казімір Ягелончык аддаў горад князям чартарыйскім. З 1532 года уладальнікам Лагойска стаў ваявода падляскі Васіль Тышкевіч. Яго намаганнямі богаяўленская царква была адноўлена. Ён жа заснаваў пры ёй аднайменны кляштар, які каля 100 гадоў дзейнічаў у Лагойску. У 1653 годзе польскі кароль Ян Казімір перадаў распараджэнне уніяцкага архімандрыта Варлаама Кізінскага Лагойскую царкву святога Мікалая, якую збудавалі ў мястэчку, верагодна, узамен згарэлай богаяўленскай у 30-40-е гады 17 стагоддзя. У другой палове 15 стагоддзя, акрамя кляштарнага храма, у Лагойску налічвалася яшчэ 4 царквы – Прачысцінская, Свята-Юр'еўская, Спаса-Преабражэнская і Свята-Мікалаеўская. Упершыню згаданая ў гістарычных крыніцах пад 1653 годам, Свята-Мікалаеўская царква тройчы цалкам абнаўлялася у 1734, у 1795 і 1824 гадах. Да сярэдзіны 19 стагоддзя разам з Прачысцінскай і Спаса-Преабражэнскай цэрквамі яна надта струхлела. Каб не марнаваць на іх рамонт несуразмерна вялікіх сродкаў, замест іх вырашылі паставіць у Лагойску одну каменную царкву. Свято-Никольский храм был построен в 1866 году на средства, выделенные царским правительством для поддержки православия на белорусских землях. И местные магнаты Тышкевичи были управителями его постройки. Построен был на месте Пречистинского храма, и тут всегда были старинные захоронения, кладбища. Архітэктура простая і стрыманая. Складанасці ў будаўніцтве ўзнікалі праз выбар распалажэння на самай вяршыні пагорку.
пабудаваная з цэглы ў прамавугольнай форме з купалам у цэнтры і званіцай у франтоннай частцы. Аб'ёмна-прасторавая кампазіцыя царквы складаецца з асноўнага аб'ёму прамавугольнай формы, пяціграннай апсіды з бакавымі нізкімі прыбудовамі, трох'яруснай васьмярык на двух чацвярыках шатровай званіцы, невысокага бабінца. Асноўны аб'ём увенчаны васьмігранным барабанам з шатровым верхам. Фасады аздоблены аб'ёмнымі лапаткамі, карнізамі, высокія арачныя праёмы з налічнікамі. У інтэр'еры цэнтральны аб'ём перакрыты вятровым зводам на 4 квадратных у сярэдзіне слупах. З'яўляецца помнікам архітэктуры псеўдарускага стылю. После восстания 1861 года православие нуждалось в поддержке. Храм этот возведен, и он стоит до сих пор, и мы радуемся, что есть возможность в городе приходить сюда и молиться Богу. У 1907 годзе з Мінска ў Мікалаеўскі храм Лагойска з пашанай была дастаўлена цудатворная ікона Божай Маці Лагойскай знамення, а да гэтага ж святыня гэта знаходзілась у прыватнай калекцыі. На жаль, у савецкія часы цудатворная ікона была страчана, што не дзіўна. Абраз Лагойскай Божай Маці да гэтага знаходзіўся ў калекцыі вядомага збіральніка старажытнасцей Генрыха Хрыстафоравіча Татура. 8 верасня 1907 года адбыўся шматтысячны хросны ход, і абраз быў урачыста перанесены з Мінска ў Лагойск. Лічылася, што гэты абраз з'яўляецца асколкам старажытнага праваслаўя на Лагойшчыне. З распаўсюджаннем уніяцтва ён перайшоў да новых уладальнікаў і яшчэ на пачатку 19 стагоддзя захоўваўся ў Богаяўленскім базіліянскім кляштары. Пасля апынуўся ў калекцыі мясцовых аматараў даўніны графаў Тышкевічаў, і ад іх ужо быў набыты вышэйзгаданым Генрыхам Татурам. У нашай культуры, у культуры Беларусі, сучаснай Беларусі, ёсць цэлы шэраг з'яў, калі мы са шкадаваннем можам прызнаць, што той ці іншы выбітны твор, выдатнае дасягненне мастацтва знішчаны беззваротна. Што тады рабіць? Тады па захаваных крыніцах, па маленькіх фрагментах тых звестак, якія ёсць у карыстанні вучоных, іканапісцаў, даследчыкаў, мастакоў, аднаўляецца гэтая святыня, гэты твор, гэты мастацкі вобраз, і ён ужо ў новым сваім прачытанні уваходзіць у нашу сучаснае жыццё, ў нашу культуру. Вось такім менавіта абразом з'яўляецца выдатны твор, напісаны Паўлам Жаравым у 2000-х гадах для Лагойскай царквы. Гэта абраз выявы Маці Боскай па тыпу знамення. У гісторыі хрысціянскага мастацтва вобраз Багародзіцы ён займае адно з самых пачэсных, самых важных месцаў. І калі паглядзець з ліку асобных сюжэтаў ад сцэны звеставання, іншых эпізодаў жыцця Марыі, Хрыста, то выявы, дзе паказваецца Багародзіца з Хрыстом немаўляткам, яны даволі часта сустракаюцца з ліку астатніх такіх менавіта выяў. Знаменне – гэта выява, калі вобраз Багародзіцы з немаўлём трактуецца ў аспектах некаторай дзяржаўнасці, заступніцтва. І невыпадкова мы бачым у гэтай выяве паднятыя ўверх крыху на ўзроўні грудзей і накіраваныя да прысутных, да вернікаў, гледачоў рукі Багародзіцы. Лагойскі абраз адрозніваецца яшчэ і тым, што у медальёне, які па гэтай схеме абавязкова паказваецца на грудзях Багародзіцы, от у ім паказваецца Христос, немаўлятка Христос, і ён таксама тут, у лагойскім абразу, таксама уздымае на ўзроўні грудзей свае рукі. І вось гэтыя рукі Багародзіцы і Христа, дзіцяткі, яны нясуць у сабе вельмі важны, глыбокі кантэкст, сэнс.
Вернікі і гледачы па-рознаму могуць распазнаваць, адчуваць, што заключаецца ў ім, але тое, што ён прысутнічае і тое, што ён нясе вось гэтыя глыбокія абазначэнні, гэта, безумоўна, факт. Лагойскі абраз выкананы на падставе захаваных крыніц. Сучасныя беларускія іканапісцы, і ў тым ліку Павел Жараў, які з'яўляецца сваімі калегамі, супрацоўнікамі, аўтарам гэтага абраза, вызначаецца тым, што ён перш чым пачынаць працу над такімі работамі, вельмі дакладна вывучае ўсю гісторыю. Гісторыю дадзенага канкрэтнага твора, які трэба аднавіць, узнавіць, рэканструяваць. Вывучае тую кананічную канву, у якую гэты абраз, гэты вобраз павінен упісацца. І менавіта лагойскі абраз вызначаецца вось такой вельмі дакладнай, вельмі паслядоўнай шляхам такім аднаўлення першапачатковай крыніцы, першапачатковага абраза, які, на жаль, не захаваўся. То, что икона была эта чудотворная, донесено в описании ее. Вот. Но наши отцы земницкие не очень любят рассказывать про это, хотя такие случаи были, помогала Божья Матерь какие-то решить проблемы. Вот это я слышал, значит, отцы так и не завели никаких, свидетельств. Ну, вот такое видение. Я считаю, это более правильно, потому что не надо ажиотажа, потому что чаще всего, к сожалению, люди не понимают, они за образом не видят того, кто там. Они видят, то есть какое-то больше икона не почитание, а икона какое-то, то есть сама икона исцеляет. Понятно, что исцеляет Божья Матерь, и он помогает Божья Матерь. Но иконы нам очень хорошо помогают. Потому что так устроен человек разнопланово. Ему надо не только слышать, ему надо и видеть. Понимаете, что икона для нас – это второе Евангелие, или Евангелие для необразованных. К сожалению, мы сейчас утратили вот это вот понимание икон. Они как-то для нас больше как какой-то, может быть, даже, Господи, прости, тотем. Часто встречается такое понимание иконы. А на самом деле икона, если ее внимательно смотреть, на ней можно очень, скажем так, богословских смыслов увидеть и осознать и понять. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі каля дзесяцігоддзя царква дзейнічала, нягледзячы на шматлікія нападкі бязбожнікаў. Але напрыканцы 20-х гадоў настаяцеля праз ілжывы паклёп арыштавалі. Настоятель, отец Василий Вершбалович, который служил тут с конца 19 столетия, был сослан. Вот. Храм был закрыт до 1941 года. В 1941 году немецкое правительство даже заставило открыть храм, иначе бы забрало для своих нужд. Это подтолкнуло к открытию храма. Тут было зернохранилище, была разруха. Даже был интересный случай, что не было облачений, не было ни сосудов. Значит, и староста Барановский, по-моему, Григорий, он очень унывал, как же так, начинать служить, тут разруха, богослужебных сосудов нет. И, значит, со слов его дочки, что ему во сне явилась Богородица и указала, где эти сосуды богослужебные. Действительно откопали, хотя все тут было перерыто. Понятно, что большевики искали золото, потом кто, может, еще кто. Так вот, сосуды нашли, и с 1942 года идет тут служба, и с того момента богослужения ни разу не прерывались.
У адрозненне ад шматлікіх храмаў Беларусі, царква святога Мікалая ў Лагойску не пацярпела за часам Другой сусветнай вайны. Немцы не кранулі храм і нават дазволілі правіць у ім набажэнствы. Пасля заканчэння вайны у 1947 годзе свята-мікалаеўскаму храму прыпісалі царкву Успення Божай Маці ў вёсцы Косіна, якая да гэтага з'яўлялася прыходскай. Былі спробы ў часы Хрушчова зачыніць храм, але мясцовыя жыхары яго абаранілі. Жанчыны з дзецьмі стаялі па цэнтры храма, калі было прынята рашэнне знесці купал. І, вядома, будаўнікі, таксама мясцовыя, адступілі. Такім чынам баранілі гэты храм. Я служу в этом храме с 1982 года. Отсюда уехал настоятель за границу служить. Меня отправили временно. Даже не настоятель, а как временно исполняющий. И вот уже более 40 лет я здесь. В нашем храме роспись начал настоятель Владимир Башкиров. Он учился в Москве, познакомился с художниками и пригласил их расписать храм. Владыка это одобрил и помогал нам, и ему, и мне, владыка Филарет, все время. Было два храма, зимний и летний. А почему? Отоплять надо было, холодно, а большой храм не отопишь, это невозможно такое. И он, отец Владимир, перекрыл здесь переход, сделал два выхода, такие маленькие дверки, справа и лево. Это было в алтаре. Здесь вот такая церковь была небольшая. И мы служили, и мешался весь народ. Это было при советской власти, а народу было с всего района, и даже с Смолевического района. Сами их Смолевич приезжали сюда на молитву. Асаблівую вядомасць гэта месца набыло дзякуючы свайму ўнутранаму роспісу. Яго ўбранне упрыгожваюць сюжэты з кнігі Іана Багаслова «Апакаліпсіс». Гэта адзіная на сённяшні дзень царква на тэрыторыі ўсей Беларусі, якая распісана урыўкамі з гэтай кнігі. Апакаліпсіс, ці ў перакладзе з грэчаскай «Адкрыццё святога Іана Багаслова» гэта адзіная прарочая кніга Новага Запавета. Яна прадказвае будучыя лёсы чалавецтва, пра канец свету і пра пачатак вечнага жыцця. І таму зразумела змяшчаецца ў канцы святога пісання. Апакаліпсіс кніга таемная і складаная для разумення. Але разам з тым менавіта патаемны характар гэтай кнігі і прываблівае да сябе позіркі як вернікаў хрысціян, так і проста цікаўных мысляроў, якія спрабуюць разгадаць сэнс азначаных у ёй уяўленняў. Нягледзячы на цяжкасць разумення гэтай кнігі, духоўна адукаваныя айцы і настаўнікі царквы заўсёды ставіліся да яе з вялікай пашанай, як да натхнёнай Богам кнігі. Так святы Діянісій Александрыйскі піша: «Цемраць гэтай кнігі не перашкаджае дзівіцца ёй, і калі я не ўсё ёй разумею, то толькі праз маю няздольнасць. Я не магу быць суддзёй ісцін, што заключаны ў ёй і вымяраць іх бяднотай майго розуму, кіраваўшыся болей вераю за розум, знаходжу іх толькі пераўзыходзячымі маё разуменне». Такім жа чынам выказваецца пра апакаліпсіс блажэнны Іеранім.
У ім столькі ж патаемнага, колькі і слоў. Але што я кажу? Усялякая пахвала гэтай кнігі будзе ніжэй яе вартасці. За набажэнствамі апакаліпсіс не чытаецца, і роспіс храма карцінамі гэтай кнігі сапраўды унікальны. Але не толькі роспіс і абраз Божай Маці прываблівае сюды шматлікіх паломнікаў. З-пад алтара Мікалаеўскага храма выцякае святая крыніца у імя свяціцеля Мікалая. Сюды, да гэтай крыніцы, багатай на мінеральныя рэчывы, прыязджае мноства людзей дзеля таго, каб выкупацца ў яе гаючых водах, бо гісторыі пра цудоўныя вылечванні на гэтай крыніцы перадаюцца з вуснаў у вусны. Сам я из Минска, города Минска, привез сегодня сюда бабушку свою, да. Вот, не первый раз, благодатный здесь. Благодатное место, город прекрасный, город Логойск, вот, источник. Обязательно набрать воды святой нужно с собой, да. Вот, это такая добрая традиция стала, когда бабушка приезжает в гости в Минск, это вот привезти ее сюда. Вот, посетить этот замечательный храм, вот. Потрясающий здесь роспись такой. И намоленный, очень намоленный храм чувствуется. Как заходишь, сразу окунаешься в это. Самому храму ўжо болей за 140 гадоў, а святая крыніца забіла і таго раней. Уласна, царкву пабудавалі на месцы крыніцы, якая дапамагала людзям. І, вядома, перад наведаваннем крыніцы пажадана зазірнуць і ў царкву, памаліцца і папрасіць дапамогі пра вылечванне духоўнае і цялеснае. Храм пры ўездзе ў Лагойск знайсці вельмі лёгка. Ён стаіць на ўзвышшы і бачна на ўездзе ў горад. Мноства паломнікаў прыязджаюць сюды набраць вады са святой крыніцы. И вот подходит больная и говорит: отец Владимир, благословите меня в купель. Бог благословит тебя. А он синює говорить: а я купаться не буду. Кто это говорит? Он купаться не будет, у нее сидит. Я говорю: будешь. Ну, пошли покупались, и мне женщина говорит: я ездила везде по купелях, где не ездила, по всему Союзу, и нигде я не кричала. А тот кричала. Вот. Вчера мальчик пришел, мальчик вот такой, даю крест целовать. А он, вот это белое, это хватает зубами, грызет. Я вижу, что такое, я говорю: принесите мне воду святую, быстренько. И давай его. А он смеется и все. Смеется. Но я лил, столько уже пошел мокрый, весь мокрый. Асвячэнне крыніцы свяціцеля Мікалая ў Лагойску ажыццявілася ў 2005 годзе мітрапалітам мінскім і слуцкім Філарэтам. Зараз на крыніцы адчынены дзве добраўпарадкаваныя купальні. Купаться Вера придет, понимаете? Вера. Дело в том, что Вера приходит к нам по благодати Божией. Это же благодать, вера от Бога дается. И с Богом соединиться. А как Богом соединиться? Все, как прикасайся к иконам, прикасайся к святыне, любой святыне, и в водичку святую. И только с этим намерением, что Бог укрепил веру. Все, вот и все. Это делать надо так. И к ним молиться, и добрые дела делать. Добрые дела делать. Поэтому, понимаешь, а если мы ожесточаемся, обижаемся на людей, вот прощать людям надо, и нам Бог простит. Па шматлікіх сведчаннях вернікаў, пасля абмывання ў гэтай святой крыніцы адбываюцца розныя вылечванні, асабліва ад духоўнай немачы і ад хваробы ног. Таксама вядомы выпадкі дарэння сямейным парам дзяцей пасля купання ў гэтай крыніцы.
Прыязджайце ў Лагойск, папіце святой вады з крыніцы і успомніце аб словах Господа, які абяцае, што з усіх веруючых у яго павінны цякчы рэкі вады жывой. Ну, апроч іншага, тут маецца на ўвазе цепліня любові і чысціня спраў да пачуццяў. Напрыканцы перадачы дазвольце пажадаць вам гэтага да ўзлішку, да пабачэння.